Вітаю, шановныя сябры. Сёння паговорым пра Білі Грэма, тым больш, што гэта тэма вельмі шчыльна звязана з Беларуссю. Не так даўно у нас на чужого карэня прапаведаваў ягоны сын Франклін Грэм. І цікавасць да постаці Білі Грэма, які заснаваў евангельскую асацыяцыю Білі Грэма, які з'яўляецца хіба што найбольш вядомым прапаведнікам у 20 стагоддзі, я маю на ўвазе евангельскага прапаведніка. Канешне, у гэтым сэнсе важна акрэсліць некаторыя моманты ягонай біяграфіі. Ягонае жыццё было надзвычай доўгім, ён пражыў 99 гадоў, амаль 100, і пабываў у мностве краінаў свету. І тут, безумоўна, у такой невялікай нашай гутарцы нельга будзе акрэсліць усіх момантаў ягонага жыцця, але на асноўных частках ягонага жыццёвага шляху, ягонага служэння мы паспрабуем спыніцца і паспрабуем іх разгледзець і зразумець. Канешне, маштаб постаці Білі Грэма ён уражвае. Ягоную пропаведзь непасрэдна слухалі за ўсё ягонае жыццё каля 215 мільёнаў чалавек у 185 краінах свету. За сваё жыццё ён правёў 417 масавых евангелізацыяў, фестываляў ці крусейдаў, як ён называў. Гэтыя евангелізацыі наведалі мільёны людзей. Паводле падлікаў асацыяцыі 3 мільёны 200 тысяч чалавек выйшлі на пакаянне. Вось такі адзін прыклад. У 1996 годзе трансляцыю з пропаведдзю Білі Грэма адначасова слухала 2,5 мільярды чалавек. Гэтая трансляцыя вялася ў 160 краінах і адначасова перакладалася на 48 моваў свету. Гэта, безумоўна, такі своеасаблівы рэкорд. Яго называюць яшчэ пастар прэзідэнтаў, таму што ён вельмі часта прапаведаваў і маліўся ў Белым доме. Прынамсі, ён меў асабістыя малітвы з 12 прэзідэнтамі Злучаных Штатаў Амерыкі, пачынаючы ад Гаррі Трумана і заканчваючы Баракам Абамай. Ён быў чалавекам, які заснаваў вельмі шмат служэнняў у розных краінах свету. Пры тым, што яму ўдавалася прапаведаваць не толькі у свабодных краінах заходняга свету, але ў тых краінах, дзе пропаведзь Евангелія яна была цалкам забаронена. 20 стагоддзя гэта быў час, калі далёка не ўсюды можна было прапаведаваць пра Ісуса Хрыста, прынамсі рабіць гэта легальна. Цяпер трошкі прагаворым пра ягоную біяграфію. Ён нарадзіўся ў 1918 годзе, 7 лістапада. У штаце Паўночная Караліна, каля маленькага мястэчка Шарлот на малочнай ферме. Ягоныя бацькі былі фермерамі, яны належалі да прэсвітарыянскай царквы. Прэсвітарыяне – гэта кальвіністы, якія у Злучаных Штатах Амерыкі жылі з 17 стагоддзя і да гэтага часу існуюць прэсвітарыянскай церквы. У адрозненне ад баптысцкай царквы, да якой ён пазней належаў, прэсвітарыяне яны хрысцяць дзяцей. Ну і ў іх ёсць таксама выразная такая сфармуляваная літургія, а так, у прынцыпе, гэта адна з евангельскіх дэнамінацыяў. Ягоныя дзяды, яны былі прыхільнікамі канфедэратаў, гэта значыць паўднёвых штатаў у час грамадзянскай вайны сярэдзіны 19 стагоддзя. Ён належаў сам да канвенцыі паўднёвых баптыстаў Злучаных Штатаў Амерыкі. З самага дзяцінства ён быў пад уплывам сваёй бабулі Пакудзелі. Ягоная бабуля была такой вельмі адданай евангельскай верніцай, і яна імкнулася прышчапіць гэтую веру маленькаму Уільяму Франкліну Грэму, якога звалі так ласкава Біллі. У сям'і яго называлі Біллі, гэта было такое памяншальнае ад Уільяма. Разам са сваёй сястрой Кэтрын яны разам наведвалі нядзельную школу і разам маліліся з бацькамі і з бабуляй. Бабуля была такім ім духоўным настаўнікам.
Вельмі цікавы момант, што ягонае дзяцінства яно прыпала на такі вельмі складаны перыяд у гісторыі Злучаных Штатаў Амерыкі. Пачалася вялікая дэпрэсія, і ўжо падчас біржавога крызісу 1929 году, калі Білі было 11 гадоў, ягоныя бацькі страцілі ўсе свае ашчаджэнні. $4000 амерыканскіх яны проста прапалі ў банку, банк абвесціў сябе банкрутам, і гэты грошы ім ніхто не вярнуў. Як успамінаў Білі Грэм, дзякуючы малаку, якое пастаянна было ў цане, яны здолелі пэўным чынам зводзіць канцы з канцамі. Хоць з іншага боку, калі чытаеш яго ўспаміны, ён кажа, што наша сям'я была бедная, і таму бацькі доўгі час не маглі набыць сабе машыну з убудаваным радыёпрыймачом. Гэты радыёпрыймач патрэбны быў для таго, каб слухаць пропаведзі. Вось у суседзяў былі машыны з такімі прыймачамі, а ў іх была машына пустая, без радыёпрыймача. І нагадаю, што гэта самы пачатак 30-х гадоў 20-го стагоддзя. Гэта вось 100 год таму. Вельмі важны момант, што кожны чалавек, які нарадзіўся ў веруючай сям'і, у той час гэта было правілам. Веруючыя сям'і ў Злучаных Штатах Амерыкі на той момант гэта было вельмі высокі адсотак насельніцтва. Ён разглядаў царкву як неад'емную частку свайго жыцця. Але адна справа разглядаць царкву як неад'емную частку свайго жыцця, слухаць пропаведзі, слухаць музыку, слухаць, маецца на ўвазе музыку праслаўлення Господа, царкоўную музыку ці госпел. А іншая справа асабіста ведаць Ісуса Хрыста. І вось у сваёй аўтабіяграфіі Білі Грэм пісаў, што доўгі час ён асабіста не ведаў Ісуса Хрыста. Рэч у тым, што яны былі больш такімі, скажем так, культурнымі вернікамі. Царква, ёсць сям'я, ёсць нядзельная школа, ёсць маса біблійных каледжаў, біблійных інстытутаў і так далей. Усё жыццё, яно, канешне, прасякнута хрысціянствам. Але гэта нічога не значыць, пакуль чалавек асабіста не сустрэўся з Ісусам Хрыстом як сваім Господам і збаўцам. Дарэчы, пра гэта ў пэўным сэнсе казалі і тыя вялікія прапаведнікі Евангелля, пра якіх ёсць інфармацыя, ёсць перадачы на нашым канале, як маю на ўвазе пачынаючы ад Яна Гуса, Мартина Лютера, Жана Кальвіна і іншых, напрыклад, такіх як Сымон Будны, Васіль Цяпінскі ці Мікалай Радзівіл-Чорны. Для кожнага з іх патрэбна была асабістая сустрэча з Ісусам Хрыстом. Так і ў жыцці Білі Грэма. Першая такая сустрэча, калі ён асабіста горача маліўся, адбылася ў падлеткавым узросце. Рэч у тым, што ягоны бацька паехаў да суседа і зайшоў да яго на пілараму. Той сусед нейкім чынам адвярнуўся, і машына з велізарнай сілай выкінула кавалак дрэва проста ў твар бацьку Білі Грэма, якога таксама звалі Уільям Франклін Грэм. У іх, дарэчы, у сям'і была такая традыцыя, што старэйшых дзяцей называць Уільям Франклін. Дык вось Уільяму Франкліну Грэму старэйшаму раздрабіла сківіцу і вельмі сур'ёзна пашкодзіла твар. Пакуль яго везлі да шпіталя, ён страціў вельмі шмат крыві, і ягонае жыццё апынулася пад пагрозай. І вось у той час уся сям'я вельмі горача малілася. І гэта, як пісаў Білі Грэм пазней, стала першай такой адкрытай, гарачай малітвай да Ісуса, каб ён ратаваў жыццё ягонага таты. Тата ачуняў, акрыяў, праз некаторы час яму зрабілі шэраг пластычных аперацыяў, якія аднавілі яму твар, і гэта паслужыла такой першай кропкай у жыцці Білі Грэма на шляху да асабістага спазнання Ісуса Хрыста. Другой кропкай былі пропаведзі прапаведніка Мардахея Хэма у Шарлоце, у тым мястэчку, дзе Білі Грэм навучаўся. Мардахей Хэм, ён прапаведаваў супраць распусты ў падлеткавым асяроддзі. Ён казаў, што падлеткі, яны вельмі моцна дэградуюць маральна. Яны вядуць абсалютна амаральны лад жыцця, і ён называў канкрэтныя прозвішчы ў той школе,
у якой навучаўся Білі Грэм. У выніку падлеткі вырашылі правучыць прапаведніка, і яны вырашылі зрабіць яму абструкцыю. Нейкім чынам падчас пропаведзі у царкве падабрацца да кафедры і саштурхнуць з яе знакамітага, але ненавіснага ім прапаведніка. Падгаворвалі на гэту акцыю і Білі Грэма. Ён запытаўся, чаму вы хочаце гэта зрабіць? Яму сказалі, таму што ён вельмі ваяўнічы. І Білю Грэму спадабалася это слово ваяўнічы. Ваяўнічы прапаведнік, воін Хрыста. Ён сказаў, я хацеў бы з ім асабіста сустрэцца і паразмаўляць. І перад тым, як рабіць нешта супраць гэтага прапаведніка, ён вырашыў асабіста задаць яму пэўнае пытанне. І вось гэта гутарка з Хэмам прывяла яго да наступнага кроку. Кроку, які фактычна змяніў ягонае жыццё. Ён апусціўся на калені і прачытаў малітву пакаяння. Малітву пакаяння у тым, што ён зразумеў, што ягоныя намеры грэхоўныя і што без Ісуса Хрыста з такім светапоглядам і з такім ладам жыцця ён проста пойдзе ў пекла. Больш за тое, падчас размоў з гэтым прапаведнікам ён вырашыў паступаць у біблійны каледж. Біблійны каледж Боба Джонсона. Ён паступіў у гэты біблійны каледж, на той момант яму было 18 гадоў, аднак правілы ў гэтым каледжы былі занадта строгімі. Ён імкнуўся да большай свабоды. І ў пэўны час ён перавёўся ў Фларыду, у фларыдскі біблійны каледж, і там вывучаў філазофію, этыку, эстэтыку, гісторыю. Фактычна біблійныя каледжы ў Злучаных Штатах Амерыкі яны давалі, і даюць такую шырокую гуманітарную адукацыю, і чалавек можа пайсці ў любую са сфераў гуманітарных навук альбо гуманітарнага навучання. Гэта не абавязкова прадугледжвала царкоўнае служэнне. А менавіта да царкоўнага служэння яго падштурхнуў адзін выпадак у жыцці. Яму спадабалася адна з навучэнак гэтага каледжа, і ён зрабіў ёй прапанову стаць ягонай жонкай. Білі Грэм лічыў сябе даволі добрым прапаведнікам, даволі такім, ён быў высокі, ён быў статны, у яго былі вельмі такія добрыя фізічныя дадзеныя. І вось, робячы прапанову, Білі Грэм, ён вырашыў, як можна мне адмовіць. Гэта дзяўчына, яна сказала, што я хачу выйсці замуж за чалавека, які імкнецца нечага дабіцца ў гэтым жыцці. Мне падабаецца іншы чалавек. І ў хуткім часе ён даведаўся, што гэтым чалавекам быў ягоны сябар, які прапаведаваў лепш за яго і які выразна ведаў мэту свайго жыцця. Ён хацеў стаць пастарам царквы. І ў той момант Білі Грэма, яму ўжо споўнілася 20 гадоў, гэта быў 1938 год, ён задумаўся над такім важным пытаннем. А ён не мае мэты ў жыцці. Увогуле, кім ён хоча стаць, для чаго ён вучыцца, і увогуле, для чаго яго Бог прызначыў. І вось гэта адмова паслужыла такім каталізатарам унутранай барацьбы. Ён зазірнуў у сваё сэрца і пачаў па-іншаму разглядаць сваё жыццё. У пэўным моманце ён вырашае, што хоча зрабіцца евангельскім прапаведнікам. Менавіта прапаведнікам славы Божай. Ён хоча абвяшчаць Евангелле і хоча рабіць гэта па ўсім свеце. Гэта было другое пакаянне. Ён зноў стаў на калені. Гэта было, як ён апісвае, у садзе, які быў ці ў парку, які быў пры каледжы. Ён стаў на калені і папрасіў у Господа літасці і ласкі на місію ягонага жыцця, на місію, каб прапаведаваць Евангелле па ўсім свеце. Яму падабаліся вельмі біяграфіі знакамітых прапаведнікаў Чарльза Фінея, Дуайта Муді, Боба Сандея і іншых прапаведнікаў, прозвішчы якіх на той час грымелі па ўсіх Злучаных Штатах Амерыкі. Надыходзіла Другая сусветная вайна. І вось напярэдадні Другой сусветнай вайны з'явілася такое пытанне. Рэч у тым, што ён увесь час належаў да прэсвітарыянскай царквы і таму атрымаў хрышчэнне яшчэ ў маленстве. Праз гэта ён не памятаў свайго хрышчэння. Ён ведаў проста, што я хрышчаны, ён бачыў сваё пасведчанне аб хрышчэнні, але не памятаў гэтага моманту. І прачытаўшы у Бібліі пра пэўнае хрышчэнне і пра тое хрышчэнне, якое праходзіў нават збаўца, Господ і збаўца Ісус
Христос, перад ім паўстала пытанне, як жа быць далей. І ён вырашыў, што прыме хрышчэнне. В 1939 годзе ён прыняў хрышчэнне ў баптысцкай царкве. З пачаткам Другой сусветнай вайны ён хацеў зрабіцца капеланам. Аднак у той час адзін з ягоных знаёмых адвакатаў прыйшоў да яго і кажа, што табе трэба атрымаць лепшую адукацыю. У цябе ёсць вельмі вялікія здольнасці да пропаведзі. Рэч у тым, што пасля таго, як яму адмовіла дзяўчына выйсці за яго замуж і сказала, што ён не такі добры прапаведнік, ён пачаў вельмі сур'ёзна трэніравацца ў пропаведзях. Ён выязджаў на чаўне на сярэдзіну возера, прапаведаваў, калі была бура, імкнуўся прапаведаваць таксама ў пустой царкве. Часам ён проста заходзіў у будынак царквы, і калі там нікога не было, ён імкнуўся некалькі гадзінаў трэніравацца ў прапаведаванні, і у яго быў такі добры, густы голас і разам з тым вельмі высокая хуткасць маўлення. Яго нават у каледжы называлі біблійны кулямёт. Была вось такая мянушка яго. Дык вось гэты яго знаёмы адвакат сказаў, што ў яго вельмі добрыя здольнасці прапаведніка, але не хапае тэалагічнай адукацыі. І ён гарантуе яму аплату 1 году навучання у Уітон каледжы. Вось гэты Уітон каледж, ён быў такой вышэйшай навучальнай установай, якая рыхтавала тэолагаў. І вось тэалагічная адукацыя, на думку гэтага адваката, якраз і не хапала Білі Грэму. Ён з радасцю прымае гэту прапанову, паступае на Уітон каледж і атрымлівае добрую тэалагічную адукацыю. У гэты час ён адмаўляецца ад свайго рашэння паехаць на вайну ў якасці капелана, таму што калі ён заканчваў Уітон каледж, гэта быў ужо 1944 год, то і сама вайна заканчвалася. У гэтым часе ён сустрэў сваю будучую жонку, яе звалі Рут Белл. Яна была дачкой місіянера, амерыканскага місіянера ў Кітаі. Рут Белл таксама разам з ім навучалася вось у Ітон каледжы, і калі ён зрабіў ёй прапанову, яна сказала, што падумае пэўны час. На той момант сам Білі Грэм, ён быў намеснікам аднаго з пастароў у баптысцкай царкве, і таму мусіў казаць пропаведзі кожны тыдзень, вось раз на тыдзень мінімум казаць адну з пропаведзяў. І вось прайшло некалькі тыдняў, ці можа быць каля месяца, і Рут прыслала яму ліст. Гэта была нядзеля, якраз напярэдадні пропаведзі. Ліст быў на некалькіх старонках. І вось, дачытаўшы да канца, Білі Грэм зразумеў, што Рут дае згоду стаць ягонай жонкай. Пропаведзь была вельмі цікавая. Падчас пропаведзі ён глядзеў на твар другога пастара і бачыў, што гэты твар паступова змяняецца. Урэшце рэшт, гэты твар быў абсалютна каменны, і ў канцы пропаведзі другі пастар царквы падышоў да яго і запытаўся: «Ты хоць сам зразумеў, пра што ты прапаведуеш?» Білі Грэм, ён прызнаўся цалкам сумленна: «Напэўна, не зусім». Пастар царквы сказаў: «Я думаю, што і людзі таксама не зусім зразумелі тваю пропаведзь. А што здарылася?» І вось тады ён распавёў пра гэты ліст, і ён быў настолькі моцна пад ягоным уздзеяннем, што ягоныя думкі блыталіся, і пропаведзь, канешне, ён сказаў, што была правальная. Аднак я быў шчаслівы. Царква была невялікая, яна збіралася у падвале, таму што сам будынак царквы быў яшчэ недабудаваны. Невялікая, дзесьці там было 70-80 чалавек. Пасля, калі ён абвясціў у царкве, чаму менавіта так ён прапаведаваў, ягоная супольнасць яго падтрымала, ўсе былі вельмі радыя за свайго прапаведніка, што ён хутка стане мужам, і ў гэтым сэнсе была такая агульная згода. І гэта гісторыя таксама увайшла ў аналы царкоўнага летапісу, як мы бачым, увайшла нават у сусветную гісторыю. Пасля заканчэння Другой сусветнай вайны Білі Грэм, ён быў пастарам і адначасова быў дырэктарам аднаго з біблійных каледжаў. Здавалася, жыццё і кар'ера пачынае наладжвацца, аднак ягонае пакліканне было не ў гэтым. І ён адчуваў, ягонае пакліканне было менавіта прапаведаваць Евангелле. Ён хацеў заняцца масавымі евангелізацыямі. Ён хацеў збіраць вялізную колькасць людзей, каб абвяшчаць ім Ісуса Хрыста. І ў гэтым пляне яму вельмі дапамагло адно з запрашэнняў. Яго запрасілі на радыё. На пачатку ён стаў радыёпрапаведнікам. Радыё
было таким асноўным сродкам масавай інфармацыі, якое ахоплівала фактычна на той момант увесь свет. Падчас стварэння сваіх радыёперадачаў да яго прыйшла пэўная ідэя, што важна, каб церквы аб'ядноўваліся ў пропаведзі Евангелія. У Злучаных Штатах Амерыкі было мноства церкваў, аднак такой супольнай працы яны рабілі не так шмат. Ідэя была ў тым, каб шматлікія церквы аб'ядноўвалі свае намаганні і каб прапаведавалі Ісуса Хрыста. У першую чаргу прапаведавалі Ісуса Хрыста моладзі. Ён далучыўся да такой арганізацыі «Моладзь за Хрыста». Эта арганізацыя якраз і ладзіла вялікія евангелізацыйныя летнікі. Пачатак ягоных крусейдаў, вось такіх крыжовых паходаў за Хрыста і Евангелія быў пакладзены ў 1949 годзе у Лос-Анджелесе. Лос-Анджелес – гэта горад, які вядомы на ўвесь свет, і горад, у якім было шмат моладзі, горад, у якім таксама было шмат грэху, і горад, які быў знакаміты тым, што там жыло вельмі шмат зорак Галівуда, там былі асноўныя газеты, асноўныя газетчыкі, асноўныя радыёстанцыі, асноўныя нервы грамадскага жыцця Злучаных Штатаў Амерыкі. І вось ён вырашыў там зрабіць гэта вось свой вялікі евангелізацыйны фестываль. Вось узнікае такое слово «евангелізацыйны фестываль». У яго на той момант уже была каманда, ён быў даволі вядомым радыёпрапаведнікам. Ён сказаў так, што патрэбна спачатку дамовіцца з пастарамі. Пастары на ягоны заклік сабраліся, пастары больш чым 20 церкваў, якія былі ў Лос-Анджелесе. І ён сказаў, мне патрэбны некалькі рэчаў. Па-першае, што трэба сабраць ад 7 до 25 тысячаў даляраў на рэкламу, на той час вялізныя грошы. Другое, нам патрэбна набыць шацёр на гэтыя грошы, вялізны шацёр, каб там маглі сабрацца мінімум 7-8 тысяч чалавек. І па-трэцяе, патрэбна, каб былі добрыя музычныя гурты і добрыя хары, якія будуць спяваць і такім чынам праслаўляць Господа, выкарыстоўваючы моладзевую музыку. На самом пачатку гэта выклікала такі скептыцызм. Ну, па-першае, што навошта такія грошы укладваць у рэкламу? Па-другое, дзе паставіць гэты шацёр? А па-трэцяе, як запрашаць гэтых музыкаў там, дзе вось зусім недалёка там сядзіба Галівуда, што мы можам даць? На той момант ён пазнаёміўся з адным вядомым радыёжурналістам, на той момант адным з такіх топавых радыёжурналістаў Злучаных Штатаў Амерыкі, Стюартам Хэмплінам. Хэмплін, ён быў атэіст перакананы, аднак Білі Грэм яму спадабаўся проста, і спадабалася ягоная ідэя прапаведаваць вялікай колькасці людзей адначасова. Ён сказаў, ну, хоць нешта новае ў Злучаных Штатах, можа нешта новае і адбудзецца. Быў набыты гэты шацёр, былі ўкладзеныя грошы ў рэкляму, аднак першы тыдзень шацёр быў дзесьці на 7-8 тысяч чалавек, у яго прыйшло каля 3 тысяч чалавек. Ну і казалі, што наколькі варта гэта такіх вялізных укладанняў. Ён быў трошкі засмучаны, хоць 3000 чалавек гэта было зусім нямала, і пропаведь для 3000 чалавек гэта вялізная колькасць на той час. Аднак ён хацеў большага. І вось нейкі момант вось гэты Стюарт Хэмплін, ён вырашыў даць яму эфірны час у сваёй радыёперадачы. Заклікаў людзей праз радыё прыйсці. На евангелізацыю прыйшло ўжо каля 6 тысяч чалавек. І гэта быў такі вялікі поспех. І прыйшоў сам Хэмплін. І яму адразу не спадабалася. Не спадабалася яму што? Што адразу быў заклік да пакаяння. Заклік да пакаяння – гэта заклік людзей выйсці да сцэны, каб за іх памаліліся душпастары і каб гэтыя людзі далей рухаліся за Хрыстом. Ён адразу ў гневе выйшаў з гэтага шатра і на наступны дзень вырашыў, што не пойдзе і разрывае адносіны з Білі Грэмам. Урэшце рэшт, ён кажа, яшчэ апошні дзень я схаджу, пагляджу, што там адбываецца, цікава, ці прыйдзе больш людзей. Людзей было гэтулькі сама прыкладна, аднак Святы Дух крануўся Стюарта. Ён выйшаў да сцэны і сам пакаяўся. І ўжо праз тыдзень яшчэ ён казаў на радыё сведчанне пра сваё пакаянне.
І гэта прымусіла многіх людзей увогуле пераглядзець тое, што адбываецца. Ну, калі Хэмплін пакаяўся, калі вось гэты атэіст, медыйная акула, вось гэты, ён прыйшоў да Хрыста, ён пакаяўся, значыць, нешта адбываецца надзвычайнае. Ужо шацёр проста не змяшчаў людзей. Прыйшло больш за 10-12 тысячаў людзей, там было на 7-8 тысяч, ён ужо не змяшчаў. Вырашана было яшчэ на тыдзень працягнуць гэтую евангелізацыю. Урэшце рэшт, праз тыдзень нечакана для Білі Грэма прыйшла цэлая вялікая каманда фотакарэспандэнтаў і журналістаў. Гэта было для яго нечакана. Аднак адзін з такіх газетчыкаў, які валодаў шэрагам газетаў у Лос-Анджелесе і па іншых рэгіёнах Злучаных Штатаў Амерыкі, ён сказаў: адбываецца нешта незвычайнае, разрэкламуйце Грэма. Выслаў па тэлеграфе такія вось паведамленні фотакарэспандэнтаў. Яны прыйшлі пафотаграфаваць, і вестка пра Білі Грэма разляцелася яшчэ шырэй. Пачалі прыходзіць ужо тысячы людзей, і служэнні пачалі праводзіцца проста ў полі, пад адкрытым небам. Ужо шацёр, ніякі шацёр проста іх не мог змясціць. Ён стаў вядомым на ўсе Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта давала пэўную такую, скажем так, плюсы і рабіла пэўныя выклікі. У чым былі плюсы? Ягоная вядомасць прывяла да таго, што ягонае служэнне, і вось служэнне «Моладзь за Хрыста» і евангелізацыйнае служэнне Білі Грэма таксама, яны сталі вельмі папулярныя. Значыць, людзі хацелі іх паслухаць, у яго стварылася каманда людзей, якія працавалі разам з ім. З іншага боку, канешне, былі вялікія выклікі. Па-першае, калі служэнне праводзіць кожны дзень трэба новая пропаведь. Яму патрэбна было рыхтавацца. Ва ўмовах такога, што працы кожны дзень ён проста не мог вытрымаць. Яму патрэбна было арганізаваць школу прапаведнікаў. Другі момант. Пачаліся рабіцца вялізныя ахвяраванні на гэта служэнне. Проста рэальна каяліся людзі, якія валодалі велізарнымі багаццямі. Яны пачалі аддзяляць дзесяціну і пэўныя часткі. Ён казаў, што гэта будзе найвялікшым выклікам да мяне. І таму ён арганізоўвае евангельскую асацыяцыю Білі Грэма. В 1950 годзе ён арганізоўвае гэтую асацыяцыю для пропаведзі Евангелія па ўсім свеце. І стварае таксама раду служыцеляў, якія кіруюць гэтай асацыяцыяй. Ён кажа, што рада вызначае мне заробак, і больш за гэта я нічога не павінен браць. Фактычна ў сродках масы інфармацыі ён публікуе вось бухгалтарскую кнігу. Гэта робіцца такім празрыстым фінансавання гэтай асацыяцыі. І ў тым жа 1950 годзе ён упершыню патрапіў у Белы дом на запрашэнне прэзідэнта Гаррі Трумана. Яны размаўлялі пэўны час. Білі Грэм ён запытаўся ў Гаррі Трумана, чым жа ён кіруецца ў сваім жыцці. Гаррі Труман, ён адказаў, што ён кіруецца ў першую чаргу нагорнай пропаведзю Ісуса Хрыста, а па-другое, залатымі правіламі жыцця. Пэўныя ў яго былі правілы. Білі Грэм сказаў, што важна пропаведь мець Ісуса Хрыста у розуме, важна ведаць Біблію, але вельмі важна асабіста пазнаёміцца з Ісусам Хрыстом. Асабіста прыняць Ісуса Хрыста як свайго Господа і збаўцу. І расказаў Гаррі Труману сваё сведчанне пра тое, як ён асабіста стаў служителем Ісуса Хрыста. Што для яго Ісус Христос, ён не проста Бог, які там дзесьці далёка, а гэта Бог, які яго асабіста збавіў, які асабіста яго выцягнуў з пекла. І адбылася малітва. Гаррі Труман таксама прызначыў такі агульнанацыянальны дзень пакаяння і малітвы за мір. Па ўсіх Злучаных Штатах Амерыкі ішлі вось такія малітвы пакаяння і малітвы за мір. У той час ужо была атамная зброя і Злучаных Штатаў Амерыкі, і ў Савецкага Саюза. І гэтыя вось малітвы за мір, яны вельмі моцна спрыялі такому прабуджэнню ва ўсіх Злучаных Штатах Амерыкі. Пазней, як я ўжо казаў, фактычна кожны прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі ён запрашаў Білі Грэма у Белы дом для малітвы. Ён прысутнічаў на 11 інаўгурацыях. І вось уступную малітву перад інаўгурацыяй рабіў менавіта Білі Грэм. Ён быў асабіста вельмі добра знаёмы з Дуайтам Эйзенхауэрам. Нават падтрымліваў Дуайта Эйзенхауэра, хоць падтрымліваў патаемна. Ён казаў, што асацыяцыя не можа асабіста падтрымліваць нейкага пэўнага чалавека. Мы падтрымліваем каштоўнасці, якія стаяць за пэўным чалавекам. Таксама ён быў вельмі блізка знаёмы з прэзідэнтам Джиммі Картерам, які таксама быў баптысцкім служыцелем і быў
у маладосці удзельнічаў у многіх евангелізацыях, якія праводзіў Білі Грэм. Ён асабіста быў знаёмы з Лінданам Джонсонам. Джонсон падзяліўся такой навіной з Білі Грэмам. Ён сказаў, што пасля забойства Джона Кеннеді у мяне быў сардэчны прыступ. І я разумею, што я не магу пасля гэтага сардэчнага прыступа зноў балатавацца на прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Я не магу падманваць свой народ, таму што стан майго здароўя ён не вельмі добры. Ён маліўся з Джонсонам больш за 20 разоў. Ён прысутнічаў тады, калі былі асабліва важныя рашэнні, якія прымалі амерыканскія прэзідэнты. Так, напрыклад, ён цэлую ноч маліўся з Джорджам Бушам старэйшым і ягонай жонкай Барбарай перад пачаткам ваеннай аперацыі ў Іраку ў 1991 годзе. Ён таксама удзельнічаў і выступаў на пахаваннях прэзідэнтаў Злучаных Штатаў Амерыкі і іх сем'яў. Ён прапаведаваў там, дзе яго запрашалі на розных дзяржаўных урачыстасцях. І гэта быў чалавек, які вельмі моцна спрычыніўся да таго, што у Белым доме пастаянна была малітва да Господа. Вельмі важны момант, што таксама, калі ён памёр у лютым 2018 году, малітву і служэнне над яго целам таксама адбывалася ў Белым доме у Вашынгтоне. Таксама ён не пакідаў увагай усходнюю Еўропу. Білі Грэм ён пастаянна імкнуўся прапаведаваць ці ў Савецкім Саюзе, ці ў краінах сацыялістычнага лагеру. У 1959 годзе ён упершыню наведаў Маскву з групай амерыканскай моладзі. На той час ён ужо быў не зусім маладым чалавекам, але быў такі фестываль моладзі і яго запрасілі. І ён маліўся каля стадыёна Лужнікі, каб калісьці Господ паставіў яго прапаведаваць на гэтым стадыёне. Аднак упершыню ва ўсходняй Еўропе за жалезнай заслонай ён апынуўся ў верасні 1977 году. У той час Білі Грэм ён наведаў Венгрыю. Гэтаму папярэднічала больш чым 5-гадовая дыпламатычная праца, якую рабілі венгерскія служыцелі, амерыканскія служыцелі, амерыканскія дыпламаты. І ўрэшце рэшт у 1977 годзе яму дазволілі прыехаць. Была наладжана такая імправізаваная сцэна, быў шацёр расцягнуты за 16 кіламетраў ад Будапешта на летняй рэзідэнцыі адной з баптысцкіх цэркваў у Венгрыі. Увогуле, у Венгрыі на той момант былі пры ўладзе камуністы, аднак існавалі свабодныя цэрквы. Маецца на ўвазе назва такая свабодныя баптысцкія цэрквы, якія хоць і ў абмежаваным рэжыме, але маглі функцыянаваць. І ён прыехаў туды і пабачыў, што сабраліся тысячы людзей. Пры тым, што на гэта служэнне прыйшлі разам і пратэстанты, і каталікі. Білі Грэм прапаведаваў на працягу 3 дзён. Тысячы людзей выйшлі на пакаянне. Хоць гэта, канешне, ім пагражала даволі значнымі такімі спагнаннямі па працы. Так, напрыклад, аднаго з чэмпіёнаў алімпійскай зборнай, сына лютэранскага пастара, яго выключылі са зборнай пасля таго, як ён выйшаў на пакаянне на служэнне. Аднак ён вырашыў аддаць сваё жыццё і пасвяціць сваё жыццё Ісусу Хрысту. Нягледзячы на тое, што былі напружаныя адносіны паміж Злучанымі Штатамі Амерыкі і Савецкім Саюзам, а значыць і сацыялістычным лагерам, Білі Грэма запрасілі ў Будапешт. Яму зрабілі экскурсію і там нават дазволілі прапаведаваць на некаторых служэннях, якія наведавалі нават венгерскія чыноўнікі. Праз год у кастрычніку 1978 году Білі Грэм наведаў Польшчу. Ён прапаведаваў у Варшаве, у Кракаве, Катавіцах і яшчэ 2 польскіх гарадах. Актыўным прыхільнікам прыезду Білі Грэма ў Польшчу быў кракаўскі кардынал Карл Вайтыла, які ў той жа час сам паехаў у Ватыкан і 16 кастрычніка 1978 году быў абраны папам рымскім, увайшоў у сусветную гісторыю пад імем Яна Паўла II. Кардынал Карл Вайтыла, ён быў вельмі рады, таму што Білі Грэм ён прыехаў у Польшчу і ён быў прыхільнікам таго, каб ён прапаведаваў не толькі ў баптысцкіх цэрквах, а таксама ў каталіцкіх касцёлах.
Так, напрыклад, адбылася яго вялікая пропаведь у касцёле ў Катавіцах. Новы касцёл валадара Хрыста сабраў 13 000 чалавек. І пробач гэта касцёлу, ён казаў, што наўрад ці ў нашай каталіцкай краіне прыйдзе шмат людзей для таго, каб паслухаць евангельскага прапаведніка. Аднак моладзі было столькі, што гэта ўразіла ўсіх. Каля 2000 чалавек выйшлі на малітву пакаяння. І вось душпастарскую малітву з гэтымі людзьмі праводзілі ў крыпце касцёла. У крыпце касцёла, дзе быў пахаваны манах-францысканец, які загінуў гераічнай смерцю ў Асвенцыме. У той жа час, праз некалькі дзён, Білі Грэма запрасілі наведаць музей у Асвенцыме. Гэта зрабіла на яго найвялікшае ўражанне. Ён быў пад такім уражаннем, што выступіў з ініцыятывай змагацца за ядзернае разбраенне ў Злучаных Штатах Амерыкі і ў Савецкім Саюзе, каб ва ўсім свеце была знішчана атамная зброя і ва ўсім свеце ішла малітва за мір. Ягоная пропаведь у Варшаве, у Кракаве, у Катавіцах выклікала вялікую цікавасць да Бібліі. Людзі пачалі запісвацца і ствараць групы па вывучэнню Бібліі. Гэта таксама было адной з крыніцаў евангельскае прабуджэння ў Польшчы, якое ахапіла гэту краіну ў 80-тыя гады. Вось такія лічбы прыводзяць варшаўскае біблейскае таварыства. Толькі ў лістападзе 82-го, студзені 83-га гадоў у адной Варшаве было распаўсюджана 47 000 поўных бібліяў і каля 30 000 новых запаветаў. Гэта паказвае на вялізны маштаб такога біблійнага прабуджэння, якое адбылося ў той час. У студзені 1981 году Білі Грэм другі раз наведаў Польшчу. І ў той час для яго было важным атрымаць доктарскую ступень доктара багаслоўя, якую надалі яму ў Польшчы. І гэта таксама ён выкарыстаў з мэтай пропаведзі Слова Божага. Адразу пасля гэтага ён наведаў Венгрыю, а пазней паехаў у Рым, дзе асабіста сустрэўся з папам рымскім Янам Паўлам II. 1 чэрвеня 1983 году дакументальны фільм пра наведванне Білі Грэмам Польшчы ў 1978 годзе быў паказаны па дзяржаўным тэлебачанні Польшчы. І гэта вось быў выхад на новы ўзровень. Атрымліваецца, што польскае тэлебачанне, якое на той час было яшчэ камуністычным, пачало паказваць фільм пра евангелізацыю. Нагадаю, што асацыяцыя Білі Грэма яна імкнулася як мага больш выкарыстоўваць сучасныя тэхналогіі. Яны рабілі дакументальныя фільмы, яны рабілі тэлетрансляцыю, радыётрансляцыю. Ягоныя пропаведзі распаўсюджваліся ў друкаваным выглядзе аўдыё і відэаверсіях па ўсім свеце, як мага больш. І нарэшце, у 1989 годзе Білі Грэм прапаведаваў на нацыянальным стадыёне ў Будапешце. Прысутнічала 90 000 чалавек, з іх 27 000 чалавек выйшлі на малітву пакаяння. Для такой евангелізацыі было падрыхтавана каля 800 душпастараў. Аднак яны абсалютна не маглі справіцца са сваёй работай. Такая вялікая колькасць людзей, якія хацелі памаліцца малітвай пакаяння ў сваіх грахах і хацелі атрымаць Біблію, што душпастарам яны фактычна не запаўнялі вось картак, а толькі раздавалі падарункі Біблію і бралі хаця бы мінімальныя кантакты ў людзей. Вялікай справай было наведванне Білі Грэмам Кітая ў 1988 годзе. Упершыню Кітай наведала ягоная жонка Рут Грэм у 80-м годзе. Яна атрымала магчымасць наведваць свой родны горад, запаліла свайго мужа наведаць Кітай з пропаведзю Евангелля. Гэта адбылося 12 красавіка 1988 году. Білі Грэм разам са сваёй камандай наведалі Пекін. У Пекіне адбылася сустрэча з прэм'ер-міністрам Кітая Лі Пэнам, якая праходзіла ў такім вось забароненым горадзе, так званым, туды, куды не пускалі ўвогуле замежных журналістаў у былой рэзідэнцыі кітайскіх імператараў. І гэту сустрэчу таксама здымала дзяржаўнае тэлебачанне Кітая, і пасля быў нават зроблены сюжэт у навінах. Пасля гэтага Білі Грэму дазволілі прапаведаваць у пекінскай царкве, таму што у Кітаі была царква падзеленая. Была частка церкваў, якія былі зарэгістраваныя, і частка, якія былі не зарэгістраваныя. Візіт у Кітай працягваўся 17 дзён. Білі Грэм разам з камандай наведаў 5 галоўных гарадоў
Таксама было дасягнута дамоўленасць пра друк бібліяў у Кітаі, і прытым друк бібліяў новымі іерогліфамі. Высветлілася, што бібліі друкуюцца вельмі старажытнымі іерогліфамі, якія моладзь ужо слаба разумее. Цікавы момант здарыўся ў Шанхаі. У Шанхаі Білі Грэм наведаў легендарнага вязня за веру Вана Міндао, які сядзеў у турмах за пропаведь Євангелля. І вось улады дазволілі сустрэцца найвядомейшага ў свеце прапаведніка з найвядомейшым у свеце хрысціянскім вязням. Білі Грэм запытаўся у Вана Міндао, якое слова ён хоча сказаць яму. Ван сказаў Білі Грэму: «Самае галоўнае для мяне слова – будь верным да смерці і дам табе вянок жыцця». Такім чынам, канешне, Білі Грэм атрымаў такую вось вельмі важную пропаведь. Ён атрымаў магчымасць пазнаёміцца з урокам жыцця гэтага чалавека, які ўсё жыццё быў верны Євангеллю і быў верны да смерці. Трэба сказаць, што ягоная мара спраўдзілася. Мара пра пропаведь Євангелля у Маскве. Мара, якую ён аддаў у малітве Господу яшчэ ў 1959 годзе. Трэба сказаць, што ў 1982 годзе Білі Грэм узяў удзел у канферэнцыі пра атамным разбраенні, якая праходзіла ў Маскве. У той час ён сустрэўся з некаторымі савецкімі чыноўнікамі ад рэлігіі, пазнаёміўся таксама са служыцелямі баптысцкіх цэркваў. Таксама дамовіўся на другі прыезд свой у Маскву, які адбыўся ў 1984 годзе. У той час ён прапаведаваў у пратэстанцкіх цэрквах у Маскве, Кіеве, Новасібірску. Найбольш рэзананс выклікаў ягоны прыезд у Маскву ў 1988 годзе, калі святкавалася на дзяржаўным узроўні тысячагоддзя хрышчэння Русі. У гэты час ён прапаведаваў у Маскве, а таксама ў Кіеве. Цікава, што ў Кіеве ён прапаведаваў ва Владзімірскім саборы. Паслухаць ягоную казань прыйшло 10 000 чалавек. Патрыярх Рускай праваслаўнай царквы Пімен таксама дабраславіў правядзення ў Маскве школы дабравеснікаў, якая адбылася ў 1991 годзе. У гэтым годзе у спарткомплексе «Дружба» сабралася 5000 служыцеляў, якія прайшлі школу дабравеснікаў для таго, каб зрабіць вялікую евангелізацыю ў Маскве на Лужніках. У гэты час ужо Савецкі Саюз разваліўся. І, канешне, вельмі важна было наведванне розных краінаў. Я ўжо згадаў, што Білі Грэм ён наведаў Кіеў, Украіну, ён быў добра знаёмы, ён наведваў Маскву, ён яшчэ наведаў Талін, ён наведаў Эстонію. Аднак вось самая галоўная сустрэча па Расіі адбылася ў кастрычніку 1992 году. Да гэтага Білі Грэм ён ужо сустракаўся з Міхаілам Гарбачовым і з Барысам Ельцыным у 1991 годзе. Былі падрыхтаваныя каля 5000 дабравеснікаў, якія будуць прысутнічаць на гэтай евангелізацыі. І вось 23 кастрычніка 1992 году на крытым стадыёне Алімпійскі ў Маскве сабралася 40 000 чалавек. Білі Грэм назваў гэта фестывалем адраджэння 92. І вось гэты фестываль адраджэння ён працягваўся 3 дні. Усяго на яго прыйшло 155 000 чалавек. 42 000 чалавек выйшлі на пакаянне. Утвараліся цэлыя такія малітоўныя групы, з якіх пазней вырасталі евангельскія цэрквы. У гэтай евангелізацыі удзельнічалі прадстаўнікі не толькі Расіі, але таксама Беларусі, Украіны, Малдовы, прадстаўнікі з краінаў Балтыі. І гэта было вельмі вялікай справай. Чаму? У той час у Білі Грэма ўжо пачаліся праяўленні хваробы, якая перашкаджала яму рухацца. Яму было складана рухацца на сваіх нагах. І ён рабіў ужо гэтыя фестывалі з такімі вялікімі высілкамі. І вось нават ён з дапамогай іншых служыцеляў узыходзіў за кафедру, але калі ён з'яўляўся на кафедры, ягоная пропаведь гучала вельмі магутна. Білі Грэм у Маскве прапаведаваў пра марнатраўнага сына, пра сына, які пакінуў свайго айца. І гэта было такім таксама вельмі выразным намёкам на камуністычны перыяд. Камуністычны перыяд, калі людзі адракліся ад Господа, цэлыя народы адракліся ад Господа і дзесяцігоддзямі славілі атэізм. І вось гэты марнатраўны сын, ён вяртаецца да айца, вяртаецца да сваіх вытокаў, вяртаецца да хрысціянства. Білі Грэм, ён быў
чалавекам адкрыты на сустрэчы з рознымі служыцелямі ўсіх канфесіяў. Ён прапаведаваў і ў каталіцкіх храмах, і ў праваслаўных, і ў пратэстанцкіх. Ён быў чалавекам, для якога галоўнае было пропаведзь Ісуса Хрыста. І ён казаў, што вельмі важны момант, каб свабодная пропаведзь Хрыста яна адбылася па ўсім свеце. Ён прапаведаваў на ўсіх кантынентах. Ён прапаведаваў фактычна ў абсалютнай большасці краінаў, як я казаў, 185 краінаў. Аднак вось хвароба яна прагрэсавала, і апошнюю такую евангелізацыю ён здзейсніў у 2005 годзе ў Нью-Йорку. Там было сабрана каля 48 тысяч чалавек, якія разам маліліся, і вось ён тады сказаў сваю апошнюю пропаведь, апошнюю публічную пропаведь. Хоць разам з тым ён яшчэ даваў інтэрв'ю, ён сустракаўся, аднак вось гэта хвароба, якая забірала яго магчымасці рухацца пазней, таксама яго значна пагоршыўся зрок, слых, аднак, нягледзячы на гэта, ён славіў Ісуса Хрыста. У 2007 годзе памерла ягоная жонка Рут, яму стала яшчэ цяжэй. Ён фактычна жыў ужо не выходзячы да шырокай публікі, вось недалёка ад Шарлота, гэта мястэчка, дзе ён нарадзіўся у Паўночнай Караліне. Аднак ён заснаваў яшчэ бібліятэку Білі Грэма, і з ім прыязджалі параіцца многія людзі, якія ішлі на выбары ў Злучаных Штатах Амерыкі, якія прымалі вельмі важныя дзяржаўныя рашэнні. Ён памёр, як я ўжо казаў, 21 лютага 2018 году і быў пахаваны разам з сваёй жонкай вось недалёка ад бібліятэкі Білі Грэма. Ягоная асацыяцыя працягвае існаваць. І вось якраз у траўні, 16-17 траўня 2026 году ягоны сын Уільям Франклін Грэм, трэці, як яго называюць, прапаведаваў у Менску на Чыжоўка-арэне. Вельмі цікавы момант, што на сустрэчы з беларускімі пастарамі Франклін Грэм атрымаў у падарунак Евангелія ў перакладзе Лукаша Дзікуцьмалея, якое выйшла роўна 100 год таму, у 1926 годзе. Сам Білі Грэм ён ніколі не быў у Беларусі, але вось ягоны сын пабываў і прапаведаваў у Беларусі. І сабраліся тысячы людзей, мноства з якіх выйшлі на пакаянне. І гэта, канешне, вельмі такі знакавы момант. Недарэмна евангелізацыйную імпрэзу назвалі фестываль надзеі. Такім чынам, вось евангельская асацыяцыя Білі Грэма яна працягвае сваё служэнне, працягваюцца вось гэтыя фестывалі, якія даюць надзею многім людзям і многім народам, у тым ліку і нам, беларусам. Дзякуй за ўвагу. Thank you.